карыстаюцца сацыяльнымі сеткамі, тиктокам і іншымі складанымі словамі. Так. Што у вас ёсць? Давайте паглядзім. Значыць, вось здымак. На гэтым здымку нават мяне тут сфотаграфавалі. І я тут разгортваю сваю куртачку, а там была пагоня. Это 1980 год. Это 80-й год. Самы першы раз сам зрабіў такі трафарэт і намаляваў пагоню. Вось. Гэта мы ў Вільні былі так, і вось з гэтага пачыналася. Так пачалася наша... Так бы мовіць, такі майстроўня. камін-аут вы зрабілі. Як зараз гэта модна казаць. А я, мусіць, адстаў ад гэтай моды. Вы памятаеце, Не калі вы магу ўпершыню нешта з нацыянальнымі сімбалямі апранулі ці неяк прадэманстравалі іх? Я добра памятаю, я, па-перша, хацеў бы павіншаваць усіх нашых сяброў, нашых беларусаў з вялікім святам. Свята незалежнасці зараз называецца Дзень волі. І хочу сказаць, што сёння, хоць мы ўсе знаходзімся ў сваіх сем'ях, з тых, пра што вы сказалі, прычынаў, але мы памятаем, што мы разам, што мы маем сваю краіну, што мы моцная нацыя. І таму прыйдзе час, калі адыдзе гэта ўлада, прыйдуць вы, прыйдуць гэта моладзь, і мы будзем жыць зусім у іншай краіне. Ну вось, а як вось у 80-е вы планавалі будучыню? Якой вы яе бачылі, у якіх варунках яна мусіла быць? Вось для вас, што это было за... Якія ідэалы, можа быць? Мы бачылі Беларусь беларускаю. Вось. Мы думалі, што людзі будуць хадзіць у вышыванках. Увесь час? Шчыра Увесь час ходзім. трэба хадзіць у вышыванках? Вы так Не, на думаеце? самае вялікае свята. То бок на Дзень волі, вось Так. я не апрануся, не каюся, канешне, вы у вас... А я магу ўрачыста. Я памятаю, як спадар Гэнік, Калісьці... калі я вучыўся, прабачце, у школе яшчэ, ў 14-й гімназіі, вы таксама вадзілі сваіх дзяцей туды, і вы ўвесь час былі то са стужкай, то з нейкай торбачкай, то ў вышыванцы, увесь час. Вось. Так, гэта мы дэманстратыўна стараліся хадзіць. Гэта вось яшчэ ў 80-е гады мы самі сплялі сабе капелюшы, так? Вот саламяны капелюш, это моей работы. Сурскі ўзяў для такога плякату, зрабіў вельмі прыгожы, хлеб усяму галава. Вось, гэта мой капелюш, дарэчы. Так, І, што яшчэ? і мы насілі капелюшы гэтыя